Коля? П'яточки цудові, там біла ваші п'яточки? З моєго поля. Окей, go ahead. Я у тебе на камері. Ну? Після 18, вже навіть 19 років панування Лукашенки, так велізний адрив. У нас просто є ось ця вёска Карповича, там, коли ласка, вони заховують, ну, ось цих 8 жанчин, так, вони заховують неку національну культуру, національні традиції, сподіваюся, молодь так само це слухає. Хоча, може бути, більш люди з Америки приїжджають, тим більш цікавішим, місцевим, хто там живе. Але у нас проблема в тим, що у Білорусі у нас є цілі обласні городи, городи з півмільйонним насельництвом, де немає ніводної білоруської школи. Той же Гомель, той же Вітебськ і так далі.
Гэта просто унікальная сітуацыя, калі б уявіць сабе, што, ну, скажам, французскі Ліон, ці, я не ведаю, ці амерыканская ў Канзасе Вічыта, ці Бостон, ніводнай ангельскай школы, ці Манчэстер, ніводнай ангельскай школы, скажам, все па-кітайску. Ну, абсурд, немагчыма уявіць. У нас гэта абсалютна лічыцца натуральным. Тое, што вот гэта вот рэдка пабачыш па беларускім тэлебачанні, гэта лічыцца ненатуральным. А вось такая цалкам скажоная сітуацыя, вот гэта вот абсурд, ён лічыцца натуральным. І калі гаварыць пра Раду БНР, не толькі пра Раду БНР, а думаю, што пра нацыянальна арыентаваную апазіцыю, то даўно ўжо прыйшлі да высновы, што самая вялізная праблема беларусаў – гэта нізкі ўзровень нацыянальнай свядомасці. І вот ну, шмат разоў я прывозіў гэты прыклад. У 91 годзе, калі Беларусь здабыла незалежнасць, у нас былі ў Беларусі выключныя магчымасці. У нас былі магчымасці лепшыя, чым у нашых суседзяў у Латвіі, у Літвы, у Расіі, у Україні і нават чым у Польшчы. У нас была навукаёмістая высокатэхналагічная вытворчасць, якая была... Так, так сказать, 60-70-е годы, там былі праблемы, але так, яна была. Далей, у нас быў даволі добра развіты ў параўнанні ў такім разе з Расіяй і з Літвой аграсектар. Таксама былі праблемы. Былі праблемы з экалогіяй, з гэтымі свінакомплексамі па 107 тысяч галоў, так сказаць, это не самая была лепшая сітуацыя, але аграсектар быў развіты. У нас нарэшце быў вельмі вялікі працэнт людзей з вышэйшай і тэхнічнай і гуманітарнай адукацыі. Нарэшце, у нас выключная транзітная сітуацыя з поўначы на поўдзень, з захаду на ўсход. Украіна у такой ступені гэтага не мела, калі мець, скажам, ну, на увазе вот гэтыя расійскія газы і нафтатрубаправоды. І, ну, ну, все было, так? Па кожнай з пазіцыі мы недзе былі лепшыя. Па некіх можа быць горшыя, але ў суме мы былі лепшыя. Не было толькі аднаго. Вот толькі па адной пазіцыі мы адставалі. Узровень нацыянальнай свядомасці, усведамленне сябе нацыі, ну, беларусамі, нацыі, нацыянальны гонар, усведамленне таго, што мы можам самастойна жыць і годна жыць. Вот гэтага не было. І прайшло некалькі гадоў, і мяне гэты фактар спрацаваў. І ён аказаўся проста ключавым, і вот гэта праблема не вырашана да сёння. Ну, але ж так, гэтыя жанчыны таксама гавораць аб гэтым. Пачуеце далей, што яны кажуць? Я хачу сказаць несколько слова ад нашай небольшой делегации. Значит, зря вы говорили, что вы самодеятельный коллектив. Вы на самом деле очень профессиональный и творческий коллектив. И любой, знаете, что в любой стране мира вы бы являлись визитной карточкой этой страны. Так оно, я думаю, но, к сожалению, вас может мало рекламируют, но всегда бы на всех праздниках, которые проходят в нашей Беларуси, вы были, так сказать, номером, вас бы вызывали на бис. Спасибо вам. Я хочу выразить мнение всех и сказать вам большое спасибо за то, что вы действительно сохраняете свои корни, истоки, помните свои, как сказать, родословные, и за то, что вы действительно записываете это на видео и сохраняете для нас, для будущего поколения. Это очень важно сегодня, особенно в тяжелое трудное время. И чтобы как-то посластись вашу легкую жизнь и ваше творчество от нашего делегации, вот вам такой сладкий сувенир небольшой. Спасибо. Спасибо. Вельми удячные люди, вельми удячные и вельми сприяльные. Это пласт той культуры, якая уже зусім не захавалася. Это уже диковина некая будет скоро. І гэта найгорше, што гэта для нас, фактычна, тут така жывучына на Захадзе, у замежжы. Мы ўсё робім захаваць культуру, мы па-беларуску гаворым. О, бачыце, колькі гэтых дзетак асталося у той вёсцы. Ага, так, так. І гэта цудоўна чуць гэта, надзвычайна, але таксама праймаемся моцна за будучыню. Страшэнна, тым болей, што нема школаў, ніхто гэтым не займаецца, і не толькі не займаецца, але нават у Беларусі робіцца ўсё супраць нашай культуры, супраць беларускай мовы, супраць нашага
нашої історії. Ми, каб усе це зробити, приїхали ко мені у ту хату, в якій вже ніхто 10 годин жив. Бо нас більше ніде не пускали. І я кажу, ну так поїдемо в мою хату. І от ви побачите, як ми там всі сиділи на цій землі, і яка йшла розмова. Бо це ж теж наша земля. Нам же шкода, що так все робиться дрібно. Это было 10 год назад. Не-не, 10 год назад, тому назад. У Летского Кушнева. Там приобщение к истокам. Вот, приобщение, да? Затем приземлились. Это был наш тост. 10 год я не проясновали, полагаю. Ну, этих уже людей половины нема. Уже нема этих людей, уже знищили тих, хто і дав мав якусь там підтримку, вже їх нема нікого. Так що тепер такого хору не можна було почути. Хор, люди мають узрос. На жаль, люди мають узрос, і він уже теж закінчився. А малий п'ять. У вёсці один народився тільки жихар за ці роки. А так всі люди вже помирають, і все, і з'їхали в город. З'їхали в город, і вже нікого не залишилося, і вёска вже не сильніка. І чи між собою вони по-білоруську говорять? Говорять, люди говорять, на селі люди добре розмовляють, вірні, але ж трохи діалект, не їх і другі, бо кожна вёска мала свій діалект, це було не цікаво, але то, що вони змогли, зробити, вони вже заберуть з собою, вже після їх робити не буде кому. Да. Ти це бачила у 93-му році, так? Ти була тоді, год була.